Вітанкі, сябры і сябровачкі. Напэўна, кожны з вас чуў пра духа, які водзіцца ў хаце. Можа дапамагаць у гаспадарцы, а можа наадварот, схаваць рэчы так, што потым не знойдзеш. Як завуць гэтага духа? Правільна, дамавік. Шмат хто чуў пра дамавіка, але, шчыра кажучы, не ведае дэталяў, асабліва пра беларускага дамавіка. У гэтым відэа вы пазнаёміцеся з дамавіком не толькі з беларускай міфалогіяй, але і з міфалогіяй некаторых іншых краінаў. Параўнаем, чым адрозніваецца беларускі дамавік ад дамавікоў у іншых краінах, пагутарым, дзе жыве, як выглядае, дазнаемся, ці з'яўляецца дамавік нячыстай сілай і, канешне, іншыя цікавосткі. Але пачнем перш за ўсё з назвы. Назва «дамавік» сустракаецца ў славянскай міфалогіі розных краінаў. Дамавікі ёсць і ў Польшчы, і ва Ўкраіне, і ў Славеніі, і ў Славакіі, і ў Харватыі, і шмат яшчэ дзе. І назва ва ўсіх гэтых краінах падобная – дамавік. Аднак у кожнай краіне ёсць свае асаблівасці. У беларускай міфалогіі дамавік мае іншыя назвы. Хатнік, бо водзіцца, канешне, ў хаце. Гаспадар, бо галоўны па гаспадарцы дапамагае жыхарам дома, і падпечнік, бо можа жыць пад печчу. Напрыклад, у Боснії і Банаце дамавіка маглі называць хатнім чарцянём. І гэта паказвае адрозненне каранёў паходжання істоты, пра якія пагутарым крышачку пазней. Дык хто такі дамавік ці хатнік? У беларускай міфалогіі гэта дух хаты, цесна звязаны з гаспадаркай і продкамі. Беларусы Смаленшчыны меркавалі, што памерлыя ў хаце становяцца дамавікамі гэтай хаты. Таксама было яшчэ адно меркаванне, што дамавік у пэўнай хаце з'яўляецца пасля першай смерці кагосьці з родзічаў. То бок памерлы продак пераходзіць у іншасвет і ператвараецца ў дамавіка, ахоўніка хаты. Як выглядаў хатнік? Часцей за ўсё ён выглядаў як маленькі старэнькі дзядок з сівой барадой і кудлатымі валасамі. Быў апрануты ў насоў ці белую кашулю, падпярэзаны дзягай або лыкам, і гэта важная дэталь, бо ў беларускай міфалогіі паясы маглі насіць толькі людзі. Пояс быў абярэгам ад нячыстай сілы ці незвычайных рэчаў з іншасвету. А хатнік быў істотай з іншага свету. Таму ў яго не было сапраўднага пояса, адсутнічала шапка і абутак. Часам хатнік мог паўстаць у выглядзе чорнага калматага сабакі ці вужа. У польскай, рускай і украінскай міфалогіях сустракаюцца падобныя вобразы маленькага дзедулі, канешне. І, напэўна, вы таксама сутыкаліся з такім меркаваннем і з такой вобразнасцю. Напрыклад, у польскай міфалогіі існуе вобраз хатніка, які можа сустракацца не толькі ў выглядзе маленькага чалавечка, але і ў выглядзе, як вы думаеце, каго? Курыцы. У рускай міфалогіі дамавік мог прыняць выгляд каго-небудзь з родных, асабліва тых, якія памерлі. Згодна з украінскімі павер'ямі, у заможных сем'ях дамавік касматы, а ў бедных лысы. Напішыце ў каментарах, як думаеце, чаму так. Што рабіў хатнік? Калі сям'я добрая, паважліва ставіцца адзін да аднаго, даглядае за сваёй гаспадаркай, у гэтым выпадку хатнік спрыяе павелічэнню дабрабыту сям'і. Даглядае за жывёламі, за гародам, шые, прадзе, мые ў хаце. Але гэта не значыць, што ён пераробіць усе вашыя хатнія справы. Ён проста вам дапамагае, калі вы гэтага не бачыце. Можа папярэдзіць гаспадара хаты пра бяду, завываць ці грукатаць па сценах уначы. Калі дамавіку нешта не падабаецца, ён будзе біць посуд, раскідваць адзенне па хаце, хаваць рэчы, перашкаджаць весці гаспадарку, пужаць, наводзіць хваробы. Напрыклад, ва ўкраінскай міфалогіі вядома, што дух дома дапамагае знайсці прапажу. Для гэтага трэба стаць у кут і сказаць: «Домавічок, погрався, а цяпер віддавай». У беларускай міфалогіі, каб адшукаць схаванае хатнікам, трэба было завязаць яму бараду. Гэта значыць зрабіць вузельчык на хустцы. А ў якім месцы дух жыў у хаце? Некаторыя даследнікі лічаць, што беларускі хатнік узыходзіць да духа хатняга агменю, бо жыве пад печчу ў печным слупе ў запечным куце, у самай важнай частцы хаты. І гэта адно з меркаванняў. У сучаснай кватэры ён, напэўна, мог бы жыць у духоўцы, можа быць. У старым мультфільме «Дамавёнак Кузя» дамавік менавіта там шукае свайго месца. Магчыма, у сучасных хатах хатнік можа жыць не толькі каля месца агню.
У падобных месцах жывуць дамавікі суседніх краінаў. Маецца на ўвазе печ, канешне, але не духоўка. Паразважайце ў каментарах, у якіх месцах хаты можа жыць сучасны хатнік. І яшчэ одно важнае пытанне. Хатнік – гэта нячыстая сіла? Хатнік займаў прамежкавую пазіцыю паміж іншасветам і людзьмі. Напрыклад, калісьці ў Віцебскай губерніі казалі: «Дамавік ад чарцей адстаў, а да людзей прыстаў». Аднак сам хатнік вельмі крыўдзіўся, калі яго называлі нячыстым, і сам баяўся чорта ў выглядзе чорнага казла. А вось у еўрапейскім фальклоры існавала істота вельмі падобная да хатніка, аднак больш асацыявалася з дэманічнай сілай. Істота мела назву хованец, годаванец. Гэта дух, які апекуецца хатнім вогнішчам, можа таксама дапамагаць чалавеку ў гаспадарцы. Як задобрыць хатніка? У беларускай міфалогіі лічылася, што ў хаце абавязаны быць хатнік. Таму яго намагаліся завабіць да сябе. Існавалі розныя замовы да прыцягвання хатніка. Аднак, акрамя пэўных словаў, трэба было прынесці ахвяру. Напрыклад, калісьці ў Магілёўскай губерніі гаспадар адразаў акраец хлеба ад першай булачкі, спечанай на поўню, і з соллю заносіў яе ў хлеў з пэўнымі словамі, якія прывабліваюць хатніка. Хатніка трэба было ўшаноўваць на ўсе святы і сямейныя абрады. Гэта падкрэслівала яго сувязь з продкамі. Напрыклад, ці вы ведалі, што ва ўкраіне існуе цэлы дзень частавання дамавіка, так званыя іменіны. У гэты дзень 10 лютага прынята усяляк цешыць дух дома. У хаце павінна быць абсалютная чысціня. Каб прыцягнуць да сябе шчасце, жанчынам трэба ўвесь дзень мыць, шыць, ладзіць рэчы. Ёсць яшчэ прыкмета. Калі пасля вячэры 10 лютага часта глядзець у люстэрка, то можна надоўга застацца маладым і прыгожым. У дзень дамавіка ні ў якім разе нельга забіваць насекомых, інакш паклічаце на сябе бяду і няшчасце. Нельга таксама абраджаць катоў і ўсіх іншых хатніх жывёл, пакарае дамавік. А як абараніцца ад чужога хатніка? Бывала такое, што ў хату мог завітаць прыблудны дамавік. Гэта магла быць дэманічная істота, якая надзялялася разбуральнымі функцыямі і атрымлівала назву гвалтоўнік. Існаваў шэраг спецыяльных замоваў, каб прывабіць свайго хатніка і адагнаць чужога. А ці была ў хатніка сям'я? Ну, як вы думаеце? Насамрэч, канешне, была. У хатніка ў дамавіка была свая жонка. Звалі яе дамавуха. Таксама з'яўлялася духам хаты ў жаночым абліччы. У беларускай міфалогіі яна з'яўлялася нізенькай, тоўстенькай кабетай сярэдніх гадоў. Падтрымлівала парадак у хаце, спрыяла ў розных гаспадарчых справах, глядзела дзяцей і лекавала зёлкамі, але чароўнымі. Дамовуха была чыстенькая і акуратненькая, яна вельмі не любіла неахайных гаспадынь. Улюблёнай стравай дамавухі была вараная бульба з малаком ці квасам, а на святы яна разгаўлялася салам. Пачастункаў дамавухі не пакідалі, бо яна сама з'яўлялася гаспадыняй і магла браць усё, што пажадала. Згадвалася гэта істота на маладзечаншчыне. Сябры і сяброўкі, які цікавы факт, які сёння мы агучылі, вы яшчэ не чулі? Што новага вы даведаліся пра хатніка ці дамавіка? Калі ласка, напішыце ў каментарах. Сябры, мы ладзім гэты праект на асабістым энтузіязме, таму нам вельмі патрэбныя ваши падабайкі, каментары. Калі ласка, распавядайце пра наш праект сябрам і знаёмым, падпісвайцеся на гэты канал для таго, каб даведвацца першымі пра ўсялякія розныя міфалагічныя цікавосткі. Я нагадваю, што маляўнічы конкурс у нас таксама працягваецца, пра яго вы можете пачытаць у інстаграме. Распавядайце пра наш праект сябрам і знаёмым, убачымся ў наступным відэа. Кіпавшы!